Добрый дзень. Добрый дзень. Працягваем гуляць з раніцай днём. Новы расклад, новыя гульні нават, таму што трошкі трэба адаптавацца яшчэ. Вось. У мяне завалялася, ну як завалялася, набыў па зніжцы Pacific Drive, і я, ў прынцыпе, планаваў у яе праходзіць. І так, я спадзяюся, шмат чытаць мне не спатрэбіцца, бо з раніцы пакуль яшчэ голас яшчэ не адаптаваўся да такіх напружванняў з раніцы. Ось, пакрыху прызвычаюся. Вітаю раёна, вітаю РВДак. Гуляем у Pacific Drive. Памятаю я не шмат пра гульню з агляду Рудзі. Памятаю, што мне спадабалася, як яна выглядае. Пару раз заходзіў на стрымы, крышачку глядзеў, як людзі гуляюць, і ўсё на гэтым, у прынцыпе. Я ведаю, што мы будзем ездзіць на машыне. З машынай не ўсё будзе ў парадку, і навокал будзе не ўсё ў парадку. І усі збіраемся. Так, я планую сабраць усіх бокаў. Лайдакоў. Ну што, каманда лайдакоў, нам патрэбна падрыхтаваць нашу машыну, я так разумею, паглядзім зараз, і паехаць. О, які стыль, а? Так, вокладкі. Так, тур, рэклама. Гульня захоўваецца, калі вы загружаецеся ў новы ўзровень. Вы можете захавацца толькі, калі вы пакінеце бягучы ўзровень. Не, і ў гаражы можна ўручную захавацца. Добра, зразумеў, то бок гэта як такі рагалік в нейкім сэнсе будзе. Пресет геймплея, ага, Pacific Drive. Joyride, Nuclear Journey, я так разумею, ну гэта, у прынцыпе, як і складанасць, і адначасова, у прынцыпе, давайте возьмем стандартнае. Ну, яно як бы так і напісана, што стандартны досвед Pacific Drive без нейкіх дадатковых ускладненняў, альбо занадта проста, таму збалансаваны геймплей будзе. Зараз яно ўсё пройдзе, і я патлумачу. Была зона, нейкае новае даследаванне, новая лабараторыя, якая рабіла даследаванне. Так, окей. Новыя вынаходніцтвы былі. Нешта... Музычка. 98. Я зараз на паузу пастаўлю, каб патлумач, там музычка ўжо пачалася, і ўсё прыемна, але я тлумачэнне тады не зраблю, тым больш, што гульня рухаецца наперад яшчэ далей. Дык вось. У дзесьці там 40 якім, не памятаю годзе, даты не вельмі важны, гэта было ў мінулым, не тое, каб супер даўно. Новая даследавальная лабараторыя, ўсё як бы новыя вынаходніцтвы, яны адкрыцці рабілі вельмі шмат чаго знайшлі, але навокал гэтага месца яшчэ і пашыралася, з'явіліся чуткі знікнення людзей, аб дзіўных падзеях, нешта шло не так. У выніку, навокал гэтай тэрыторыі, там на паўвостраве Алімпік, пачалі закрываць часткова тэрыторыю, ну, для бяспекі. Пакрыху гэта тэрыторыя бяспекі, скажем так, яна пашыралася, зона кантролю такая. Яна ўсё пашыралася і пашыралася, дзяржава ўсё пашырала, і новыя даследаванні, ўсё адкрыцці былі. І ў выніку зачынілі, лічы, увесь паўвостраў.
Я так зразумеў, увогуле да ўсяго алімпіка гэтага паўвострава і як бы ўсё. Гэта ўсё стала зонай такого закрытай зонай. Вось. Невядома, ці... Ну, ідэя вельмі нагадвае сталкера, ну, агульна, і пакуль падобна. Са сталкерам параўноўваць не буду, бо, як я зразумеў, вайбы будуць падобныя, але не аднолькавыя. Так. Я магу? Ага. Я просто... А чаму ўздрыгвае машына, а? Машына, стой на месцы. Мне цікава, што навокал ёсць. Прыгожанька. Ну добра, поехали. Мне цікава, ці... Дайце-ка па гуку ўсё падбудую. Так, музыку чуем добра. А дзе я? Я думаю, што музыка трошки будзе мяне перабіваць. Дайце-ка зараз возьмем... Ой, не тое націснуў. Налады, аўдыё. Галоўны гук у гульне я пастаўлю 270. Паглядзім, як будзе. Далей. Яшчэ, я адзінае, што не падумаў, трэба было налады яшчэ зрабіць, так? Вертыкальная синхронізацыя няхай будзе. Ну, в прынцыпе, ўсё нормально. Вітаю, Аргана. Паведамленні згубіліся? Дзіўна. Я пачаў... А што ў мяне машына ўздрыгвае? Карацей, я не ведаю, можа быць. Зноў жа, як бы новы расклад, новы час. І можа быць нейкія анамаліі, я не ведаю. Ну вось, у прынцыпе, я буду пачынаць, вось, я 8 хвілін назад пачаў. Так, яшчэ прызвычайваюся. Нагадываю, я... О, блин. Такія будуць. А давайте для адчування я возьму геймпад. Вітаю, Гомзік. Веру, я шчаслівы, што я нічога не нахапаўся, я амаль нічога не ведаю. Мне падабаецца вайб, зараз спрабую геймпад адразу. О, геймпад працуе. Давайте я сёння буду з геймпадам, потому што на машыне... Ой, машина, што такое? Вібрацыі ёсць, кайфы. Давайте, оп. Я, можа, павінен переключаць гэтае самае? Не, мне пытаецца, у меня коробка аўтамат. Ой. Так. Кастомнае радыё можна дадаць? Окей, добра. Я літаральна запусціў яе, толькі зараз разбіраюся, што да як. У меня такое адчуванне, што я перадачу ўсё яшчэ павінен пераключаць. Неяк такая... Яна як бы едзе добра, але каб вы разумелі, я зараз калі геймпад узяў, я разумею, што яна такая... быццам бы рухавік напружваецца у машыне. Оп. Глядзіце, што магу ўключыць. А, по-старому ў сэнсе закінуўшы папкі ў гульню. Окей. Ого, гэта вось так яны агарадзілі? Я думаў, што яны, ну, по тыпу заборчык зрабілі, а не вось такую халеру. Альбо гэта дамба проста. Не, выглядае як якраз такі зона кантролю. Ну, агароджа. Падазрона добрая дарога. Гэта анамалія. Анамальная дарога. О, а там у нас... Слухайте, я увечары стрыміў, я ўжо не бачыў гэтых ботаў. Колькі часу, я толькі зараз, ну, я тут разбіраўся з наладамі, я такі, блін, я ўжо трошки сумаваць па ім пачаў. Дзякую, Ліперыгану, за бан. Оп.
Так. А, святло. У мене ні. Ось, призвичаюся. Пакуль на геймпаді трошки. Який гук? Я можу радіо? Ти можеш мені допомогти? Зараз я знову кнопки усі потикаю. Ага. Я на это не уплываю. Ну ладно. Ну, поехали. Холера с ним разберемся. Кайфы. Я водитель такий собі. У мене ліцензії нема. Тому зараз ми будемо розбиватися просто без конца. Єдине, що на геймпаді скажу, приємніше їздити все ж таки. Так, я їх вже включив і так. І лапки. Ну, гэта ввогуле ускладняю всю справу. Спробуємо триматися у своїй лінії, правильно? Ми же нормальний водитель? Тримаюся. Ага. Глядите. Майстер. Спеціаліст. Так, попереджування. Що на попереджування? Високі R узроўні... R Levels Facility. Extreme... Окей, будьте вельми осторожны. Наступное, что там? Не разумею. Неразборливо. Написано неразбор. Некоторых лицензий не ратовали в угне. О, радио. Радио, с тобой все в порядку? Ты можешь, будь ласка, не пужать меня, а? Ты это, у меня Silent Hill зараз почнется, так? Окей. Древо повалилися. А навошта я сюди лезу? Ага. Вось яна агароджа. І ўвогуле тут нельга праехаць. Я так разумею, гэта і ёсць прапускны пункт. Але нейкія людзі, дакладна невядома якія, чамусьці протаранілі сабе тут дарогу гравіечку сабе. Можа гэта для патрулей. Так, хутчэй за ўсё гэта дарога для патрулей. Цікава, што яна яшчэ захавалася. Таму што агароджа выглядае старой. Оп. Это что? Это что были за гуки? Добра. Нічога дзіўнага не адбываецца. Просто камяні ўверх узлятаюць. Нічога незвычайнага. Так, я аб'еду гэтую халеру. Ну, яго ў задніцу. Покровічкі. Так, брум. Так, я разумею, гэта мы не кранаем, аб'язджаем. Усё просто. Яшчэ аб'язджаем. Оп. Я спадзяюся, я не занадта ціха гульню зрабіў. І па гуку ўсё добра. Так. Оп. Не падабаецца мне гэта, а? Навошта мы сюды едзем? Ну ладно, ну полечим, что у нас есть нагода. Так. А ё-моё. Радует, ты не ждаешь мне падтрымаць неяк эмацыянальна, а? Усё вырубілася. А, нават машина вырубілася. Машина. Машина, не лётай. Калі ласка, машина, ты не павінна лётаць. Я журналіст, ага. Ну, блин, заўсёды з гэтымі журналістамі нешта не так. Я з іншага боку. Так. О, у мяне ёсць кола. Ну, у прынцыпе, машына амаль гатовая. Так. Ну, гэта павінна быць з іншага боку. Агароджа гэтай гіганцкай. Журналіст суперзорка. Зараз по бутэлькі пойдем забирать. Адзіная праблема, я не ведаю, кому тут продать их. Так, мы трапілі ў зону.
план эвакуацыі. Мы бярем і выязджаем адсюль. Самы просты, мы блізка вельмі да гэтай сцяны. Самы просты план, мы лезем на яе. Як вам такі план? Мы нахрен забіваем на ўсё, што гульня робіць, і мы лезем нахрен на гэтую сцяну. Эх, але тады як жа ж без прыгажосці? О, неблага, у прынцыпе, DIY машына, карацей, я так бачу, у нас па дарозе. Забяры сабе сваю машыну сам. З таго, што тут вісіць у паветры. Ага, окей. Ну, хоць рухавік бы з сабой забраў бы. Ну, можа, ён ужо такі сабе. Ну, па выглядзе такі сабе ўжо. Нічога незвычайнага. Просто зялёная свецячаяся глеба. Свяцячаяся. Это зікацячая. Я ўсё. Вы мяне згубілі. А гэта што за кавалак увогуле? Ладно. З раніцы бывае так дзесьці. Устанеш, па лесу вырашыш прайсціся, а там машыны вісяць у паветры. Гэта фара. Добра, добра, збіраем калекцыю сабе. Частку машыны мы ўжо знайшлі. О, там ёсць праход нейкі. Так, я так разумею, адсюль адзіны выхад гэта, так? Гэта у мяне ўсё яшчэ туторыял. Добра. Полезем. Грыбы не есці, блин. Уже поздно. Я думаю, першае, што зрабілі. Мы навошта сюды ехалі? Мы ехалі, я так разумею... Ну, я думаю, што мы ехалі агледзець тэрыторыю. Вось. Я не думаю, што мы шукалі ўваход. Можа быць. Але як мінімум, калі ты шукаеш уваход, то ён можа быць і тваім выхадам, правильно? Я думаю, план пайшоў не туды, таму што мы не толькі не знайшлі ўваход, мы яшчэ і атрапілі ўнутр. Ці ведаю, колькі рухавікі бачаць? Я бачыў той рухавік, ён вісіць у паветры, ён дакладна не важыць ні халеры. Я не спецыяліст. Так, я выбачаюся яшчэ і чатку прачытаць, я не трошкі уляцела ў мяне. Оп, б'емся. Добра, прабіліся. Що там? І што? Хто гэта за халера? Хто гэта быў? Хто? Дзе? Дзе тут радыё? Это в машине радио? Может быть в машине радио. Так. Добренько. А где поставить коло? Берем. Так, не на то. Ну, я ж натиснул. R1. А, там натиснуть и протримать. Угу. Поставили. Добро. И все? Там... А, остатние колы... Это... Машина амаль не ездить. Божухна. Машинка. Ты увогуле павінна? Я не думаю, что она павінна ездить. Мелик HT, Вашингтон 1947. Это до конца гульни? Блин. А там можно яе неяк... Я гэта не ведаю... Помыть. Не, ну помыть. И ржу гэтую уже не змыешь, мне падаецца. Тут вельмі глубокая помылка, может быть. Ну, добра. Ладно, машина. Поехали. Я чуў гук. Ага, завялі. Located in mid-zone sector B. Do you read me? I'm picking up your distress signal in the outer zone. It looks like you're somewhere around sector E. Hey, Francis, come here. Yes, it's urgent. Leave that interferometer alone for a second. Something is out there.
Нікіта Байс размаўляе з намі па рацыі, і яны чакалі, што машына актывуецца. Так, радіо. Hey, we Ось. have live one. Hey, do you copy? Hello? Hello? Is this thing working? Дык мы і не размаўляем, мужик. They don't have a transmitter. We won't hear a thing. А, окей, добра. То бок без розніцы, што наш персонаж скажа. У іх не працуе назад радыё, толькі прыём. They're a breacher? Hey, how did you get through the barrier wall? No one's gotten into the zone in ages and lived to tell about it. And if we don't get them to safety, this one won't either. That's a good point. Угу. Hey, you're in serious danger. The instability's closing in, and it's gonna scramble you quicker than beef in a blender. You Окей. close the shelter as a Вельмі дрэнна. Get there, whenever you can, and be quick На about it. Half-Life 2 адпраўляецца 100, дзякуй вялікі. Так. Трэба схавацца. Окей, машынка. Калі ласка, не разваліся па дарозе. Вітаю, вітаю. Так, машынка. Слухайце, яна неяк прыемней ездзіць, чым мая папярэдняя. Ну, па адчуваннях зараз. Я, зноў жа, адчуванні ў геймпадзе яшчэ ёсць, і даволі прыемна мурчыць яна. Так. Толькі вядзе нас управа вельмі моцна. Ой, музычка пайшла. Я спадзяюся, Twitch, не пазаблакую гэты ўсе сегменты з музыкай. Дарэчы, вызначылася раптоўна такая халера, я не ведаю, ніякі налады не змяняў, але канкрэтна ўвод на Твічы у пятніцу і... Это што зараз? Што здарылася? А, паліва скончылася. Добра, я разбіраюся. Нагадваю, мне ліцэнзіі нават няма. Так. Я, можа... Чакайце-ка, гэта не павінен так працаваць. Оп. Усё. Паставіў, так. Добра, машына стала на месца. Так, ты ж не качешся, не кочешся зараз. Цудоўна. Я майстар кіравання машынай. Вы ў добрым падарожжы зараз са мною. Дык вось. Чамусьці ў водах канкрэтна на Твічы ў запісах пераключылася налада, і ў выніку там няма майго гука. Ужо і пятнічны, і панядзелкавы стрымы ўжо на Ютубе, але вось чамусьці голаса няма. Я не ведаю чаму. Вось. І дарэчы, я ведаю чаму, але я не ведаю, чаму налада змянілася, бо я яе не змяняў. Гэта было вельмі дзіўна. Так, я магу? Так, добра, мне патрэбна паліўная каністра. На ладах ёсць птушка для стрымераў. Окей, дай-ка пагляджу. Можа, у аўдыо. Так, постапрацоўка, стрімер сейф мод. Шкада, я вельмі люблю музыку, і вельмі шкада, калі там ёсць крутая капірайтавая музыка, і мы яе не паслухаем. Блін. Ведаеце што? Я рызыкну. Я пакіну выключаным стрімер сейф мод. Вось, і халера з ім. Я пакінуў проста без гэтага. Я рызыковы хлопча. Няхай мне копірайты прилетаюць, я ожидаю паслухаць. Ты што такое? Это тое, што мне патрэбна. Так. І гэту каністарку мы забярэм сабе паліва. Даволі шмат там паліва. Ну, у сэнсе, гэта даволі доўгі працэс. Я разумею, што гэта ўсё роўна значна хутчэй, чым у рэальным жыцці, але я чакаў амаль імгненнай. Так, у нас павінна быць з левага боку, так? Ага, вось яно. Запомніць. Ёсць. Добра, едзем далей. Прыгажосць якая, машина. Оу, там нейкая халера зноў пачынаецца. Так, машинка. Поехали. Халера. Мне жоўтенькая гэта не падабаецца. Можна без жоўтенькага, калі ласка, жоўтенькая дрэнна. Ремнант? Что за ремнант? Мужик.
Окей. What we should be looking at is how fast Я зараз the слухаю creature їх. seems to be moving. Huh. If I didn't know better, I'd say they're going about the speed of a... No way. Жовтеньке на майтках дренна. Дык яно і на майтках дренна, і ў гульне дренна. Ну, асабісці, калі яно ў нейкай зоне, і тут яшчэ, блін, у цябе на вачах фільтр з'яўляецца. Фільтр дрэнна. Чаму мяне гульні навучылі, калі ты бачыш нейкі фільтр, гэта дрэнна. Акрамя таго выпадку, калі цябе бафнулі. Вось. Калі ў цябе на вачах з'яўляецца фільтр, гэта не ў парадку, конечно. Трэба далека ісці. I already know. They're back, baby. Будзе першы бан на твічы ў беларускамоўных стрымераў. Я думаю, што бана не будзе, але зам'юцяць мяне вот хутчэй за ўсё. А на Ютубе Ютуб даволі, скажем так, шмат якой музыкі, якая не дазволена для стрымінгу на твічы, яна спакойна праходзіць Ютуб. Bedside and let the zone eat you alive. Мы згубілі значок. Так. На жаль, яны на радыё нас не чуюць. У нас няма перадатчыка. Так, давайте-ка, а можна ў гульне вібрацыю трошки знізіць, а то яно прыемна, але, ну, у пэўны момант, але вось калі па дарозе непрыемна ехаць, то і ў руку мне вельмі дае моцна. Так, кіраванне. Можна пераключыць. Так. Во, моц вібрацыі, давайте у палову яе зрэжам. Кайфую. А то ўжо раздражніла руку. Блин, слухайце, ўсё роўна моцна. Альбо не спрацавала увогуле. Не, нормально. Давайте вось 0.1 пакіну увогуле. Так же я ж правильно зрабіў? Яно там захавалася? Ну добра, назад. Оп, назад, выйшлі. Даецца, гуляў на твічы без стрімер сейфті і ўсё ок было. Добра, я спадзяюся. Мне вельмі, ведаеце, ёсць адна гульня, якую я жадаў бы прайсці да канца. Мне трошки, ну, на 10 палов... не трошки, 10 палова яе засталася, але, блин, там настолькі крутая якраз такі copyrighted music, што на стрымах яе і, ну, шмат губляю. Вось, гэта... Як жа яна... з галавы вылетела. Карацей, пра... Блин, я зараз літаральна пайду сабе ў тым бібліятэцы пагляджу, а то пачаў казаць і зараз яшчэ не скончу думку. Дзе яна? Hi-Fi Rush, вось. Аніміраваная гісторыя пра хлопца, які жадае быць суперзоркай, але нешта ўсё зусім ідзе не так у свеце будучыні. Там настолькі... Hi-Fi Rush, так, вось Hi-Fi Rush. Ачмурэннейшая проста. Мне настолькі шкада яе з капірайтавай, ну, уключаць не капірайтавую музыку, што, блин, гэта просто... Так. І Hi-Fi Rush праходзіў без стрімер сейфті, ўсё добра было. Ачмурэнна. Блин, тады я ведаю, што я буду перапраходзіць, і я прайду спачатку яе да канца тады. І гэта гульня проста ў мяне. Вось, ну, Hi-Fi Rush, літаральная гульня для мяне, але вось я яе трошки не дайшоў, ну, як палову дзесь не дайшоў. І хацеў на стрымах пагуляць, бо на стрымах больш за ўсё часу пагуляцца. Вось, і ў выніку вось яно неяк і не атрымалася, таму што я баяўся, што праблемы будуць з музыкай капірайтавай. Выключаем машыну. Поставили, запаркавалі. Ліцэнзіі ў мяне няма, так што як ёсць. Так, а можна гэтую штуку прычапіць назад? Ось, а то я ў руках яе ўсю дарогу цягаў. Так. Пум-пум-пум. Так, гульню, ось, адчуванне быццам бы і саундтрэк быццам бы падбіралі той, які мне падабаецца. І геймплей пад мяне рабілі. І, карацей, ўсё. Так. Я пакуль трындзелі пра Hi-Fi Rush музыку, я шчыра трошки згубіўся. Мы прыехалі ў нейкі будынак. А чаму мы сюды прыехалі? Не, ну яны сказалі, што гэта бяспечнае месца. Можа, мне машыну трэба было бы запаркаваць кудысьці там? Я не бачу нешта. Давайте заедзем з іншага боку. Альбо не. Не, давайте тут яе пакінем, праверым, што тут у нас. Я, дарэчы, таксама на стрымах я звычайна збіраю розныя коллектаблсы і сакрэткі ўсе збіраю.
якія ну прыходзяць у галаву, але на стрымах я гэта звычайна не раблю, бо звычайна гэта мае дзяўбанні яны калі сядзіш і спрабуеш там пралезці ў нейкую, то падалося, што там у тым пікселе нешта там схавалі і карацей сядзець 20 хвілін толькі гэтым займацца, я такі не, я вас так піць з вас не буду, яно таго не варта. Опі, ти хто? У краме ніхто? А, гэта радыё з машыны? О, это что? Hello, attention. This message is for Dr. Ophelia Turner. We've sent a preacher to your garage on official zone business. Now we have it on very Машину сюди можна запаркувати. that this person is in possession of a remnant, which has taken the form of a car. Ремнант виглядає як машина? Ми у нейкай халері? Right, like I said, super official zone business. Protocol demands that you keep them alive until we can get them to safety. Now, if you do not comply, I will occupy this broadcast channel with a recitation of the entire collection of poems I've personally written. That's 10 years and 17 volumes. Так. And That voice goes like a nail gun to the skull. So, Давайте запаркуємо машину. preacher, Машина, давай. Ой, я складаненько. not understand that Arda didn't build that 300-meter wall out there for fun. Unless you're О, one of the нешта підключилося unfortunates ще. who got zapped Зараз through на нас накидують сюжетів. Great. I just remembered. I don't give a damn why or how you got here. You're trespassing. Цікаво, and I'm цікаво, trying to цікаво. relate you to get the hell out of my zone. Угу, окей. Unfortunately, the barrier wall is as fortified against breaches trying to get in as it is against anyone or anything trying to leave. We have to find you a way out. So you might as well start by fixing up that car. Just don't break anything in my shop with those soft hands of yours. Добре, карацей, глядзіце, якая справа. А мы, яны заўважылі... Да блін, пачала казаць зноў. You need help? There's a headset somewhere in the garage. Put it on. The built-in Давайте так, я на паузу пастаўлю, а то на мяне сюжэты буду накидваць, і я тым больш не пабачу ні чаткі, ні гэтае самае. Так, давайте хутенька пачаткі наганю. Угу. Знайшоў старыя спробы агучыць Warcraft 3. Ага. Цудоўна. Добра, я, пакінуў вас у вашай размове, а я, дык вось, што я... Карацей, па гісторыі, што ў гісторыі адбываецца. Мы знайшлі, гэтая машына непростая, гэта нейкі рэмнант. Яны пакуль не патлумачылі, але кажуць нам, што трэба выбірацца з зоны, і пры гэтым мы такі той чалавек... Вось чаму я нармальна не даехаў, у нас тут, кола адвалілася. Дык вось, нам кажуць выбірацца адсюль, але праблема ў тым, што нас называюць брычерам, то бок тым чалавекам, які прарваўся праз сцяну гіганцкую, праз якую мы трапілі літаральнай тэлепартацыяй. Магіяй тэлепартацыі мы трапілі. Ось. І мы трапілі ўнутр, але збегчы адсюль значна складаней. Увогуле нам пашчасціла, што мы трапілі ўнутр. Гэта ўвогуле і складана трапіць унутр, і складана гэтае месца пакінуць. Вось. Нас яшчэ людзі, якія тут жывуць, як апынулася, ў гэтай зоне жывуць яшчэ і людзі, яны жадаюць, каб мы, адзін з іх жадае, каб мы даставілі рэмнант. Рэмнант — гэта наша машына, гэта не зусім звычайная машына, нешта не так з нашай машынай. Канкрэтна што я не ведаю, не ўдакладнялі нам чаму. Вось, і сказалі, чэл, які нам там у самага пачатку дапамагаў, ён сказаў, каб мы нам дапамагалі. Вось, ён патрабаваў, а што гэта за жыжа такая? Добра. Вось. А ён патрабаваў ад гэтай жанчыны, якая Оппі зараз на радыё была апошняй, ён патрабаваў ад яе, каб яна супрацоўнічала, скажам так, каб яна дапамагла нашаму герою. О, тут манітор нават сам стаіць, працуе. Цікава. О, я, дарэчы, магу? Тут паліва няма. Ладно. Добренька. Далей прасоўваемся. Робім, што кажуць. Угу. Механічнае вока. Дзе ён тут? Каля мапы.
Ага, вось яна мапа. Дарэчы. Ага, глядзіце. Мы трапілі ўнутр, толькі мы не ведаем яшчэ за якую сцяну мы трапілі, таму што ўвесь паўвостраў пакрыху гэтую сцяну пашыралі. І зона пакрыху шырылася, яна не адразу такая вялікая стала. Окей. Окей, механічнае вока. Што з тобой рабіць? Палячыцца. Ага, добра. Зацягнуць машину. Ёсць. Поставить кола. Дзе там? Якое кола? Я павінен усё гэта па дарозе, так разумею, збіраць запчасткі альбо нешта такое. Реально? То бок гульня так і будзе працаваць? Я павінен літаральна ўсё смецце, якое бачу, там за запчасткі ад машыны, я буду збіраць? Кайфы! Круто яка. Я буду збіраць сабе машыну. Я сабе такую машыну збяру. Вы не поверыце. Так, ставлю. Прымацавалі. Окей, гэта што? Блюпринты. Что? Наш заплечник, добра. А, ну вось яны принты. Зрабіць простую дзвер. А, я яшчэ і буду крафціць. Ага. Так. Давайте-ка. Простая дзвер. Замацаваць. Добра. Усталяваныя 3 дзвяры і 5... Карцей у нас не хапае дзвярэй на машыне. Адна з іх амаль развалілася. Зразумеў. Добра. Так, машына. Ты. Я так разумею, што мы з машыны даволі часта будзем колупацца просто. У сэнсе. Я... Што я не так раблю? А, гэта я гледзеў яе, так? Альбо не... Што? О, ладно, я не вельмі зразумеў. Оп. Адсюль можна забраць набор механіка. Так, і... Цвікадзёр. Добра, мы Гордон Фрімен. Адчыняем інвентар. Яго трэба узяць, я так разумею, так? Можна назначыць яшчэ хуткі слот. Давайте возьмем хуткі слот. Ну, на адзінку давайте, няхай ён тут будзе. Будзем літаральна Гордон Фрімер. З відарысам нешта не то. Я спадзяюся, ўсё ў парадку, у мяне на праглядзе выглядае нармальна. Вось. Так. Оп. Нам тыя дзверы, ну, каб не вываліваліся рэчы. Мы же можам усялякае паскладваць там. Я не ведаю, дарэчы, насамрэч. Кавалкі шкла. Давайте, я не ведаю. Ой, блин, не то. Так, я зараз мяне трошки блытае. Забраць. А, можна вось, ёсць хуткая. Так. Дорожны сігналь. Тут і такое. Добра, я нешта раблю, пакуль я не вельмі разумею. Скрампер. Што гэта такое? Оп. А ё-моё. Это ўсё ў парадку? А ё-моё. А я калі яшчэ раз дадзяўбуся да гэтай сметніцы. А, ўсё, яна вырашыла, што хопіць, у прынцыпе. Цябе забярэм. Вас усіх забярэм. На Half-Life 2 гулец, калі што, не абавязкова закідваць кожныя 100 балаў. Ну, так-то я не супраць, але... Ось, просто што, ну, і можна і чакаць. Ну, як бы, яно не абавязкова. Там ёсць ўзнагароды на большую колькасць балаў. Ось. Ну, гэта па жаданню, я як бы не ведаю. Я просто бачу, што па 100 закидываешь. Так, добренько. Собрали
Сабраць літаральна ўсё. Нам гэты скраперы патрэбны для гэтага. Мы разбіраем, зразумеў. Так, мы бярем, заводзім і адпільваем гэтае ўсё. Так. І ўсё смецце з сабою. Пойдзе. Панелі яшчэ. Ух, мы будзем зараз разбіраць. А вось гэтую... Мне падаецца, гэтае кола, яно лепей, чым ты, які ў нас ёсць. А я магу забраць яго проста? Не магу. Чаму? Ладно. Давайте пакуль... кола нам таксама патрэбна. Яго таксама патрэбна вось так разбіраць? Добра. То бок, атрымліваецца, некаторыя колы я магу сабе забраць, некаторыя не магу, мне патрэбна іх раскідаць. А Broken Sword адпраўляецца 100. Дзякуй, Алексеевич Славіч. І вітаю. Так. Добра, я зараз крыху прызвычаюся і, ў прынцыпе, ўсё пойдзе. Так. Оп. Пачакайце, а чаму я раптоўна на мяне пераключыўся? Wall Anchor? Тут нешта з'явілася. Что гэта такое? Можно повесить рэчы на сцяну. Цудоўна. А я могу его распилить? Не могу. Ну ладно. Дык-то яно няма таму, што ты не трымаеш іх яшчэ. Таму і няма. Так. Адчыняем інвентар. Глядзем наши штуки. Робім дзвер сабе. Як я павінен гэта зрабіць? У краме. Крафтить. Добре, а гэта не тут робіцца. Ось он, workbench. Калянска дзвер. Крафтить. У нас з'явілася дзвер. Пашлі-ка. Дзверы вось сюды. Прымацаваць. Цудоўна. У нас з'явілася простая дзвер. Ага. Добра. Адрамантаваць яшчэ можна. Так, блин, не то. Я ўсё яшчэ пакуль не прызвычаюся да гэтага кіравання. Ты у нас. Матэрыял адразу забіраем сабе. Гэта у нас. Перанесці сабе. Перанеслі. Запасное кола. Жадаю. І гэта з сабою. Усё. Запасное кола я магу пакласці вось сюды куды-небудзь? О, магу. Так. Потому что, ну... я павінен інвентаром скарыстацца. Добра. Кінуць. Не? Не тое атрымалася. Так. Я магу і неяк... Так, гэта кінуць, ударыць. Ну. На L2. Усё. Нет, не тое. Блин. Кіраванне, дапамажы мне. Я кінуў. Не, гэта не так працую. Я не разумею. Ухульня, падкажы ка мне. Як мне цябе закінуць проста? Быццам бы няма месца. Я зразумеў, можа быць патрэбна... Окей, я зразумеў. Можа быць для яе патрэбна спецыяльна нейкае месца, дзе я магу яе кінуць. Ладно, паляжы тут пакуль. Клей знайшоў, пакуль не. Я нешта пакуль увогуле разбіраюся. Тут шмат усяго, накідалі мне прадметаў. Узяць у руки. Ага. Адрамантаваць машыну. У мяне одна дзвер. Вось панель. Гэтая развалілася амаль. Давайте-ка я... Оп. Ачмурэнная анімацыя. Я просто такі узяў і ды пляснуў. Гэта жыжа, як па тыпу нейкая. Зразумеў. Як асабіста, яна не звычайная. Гэта не нейкая мясцовая. Бачце, іржа сышла. У нас нават машына плюс-мінус прыгожая. А колькі нас гэтай жыжы гэта ёсць?
Я могу назад таким чином святло поставить себе, не? Не могу. Вось гэтая дверь амаль развалілася. Да і навошта нам тое навучанне, мы тут самі разберемся. Так, добренько. Ну, вы глядите, якая прыгажуня, а? Ну, просто машина Мары. Ё-моё. Так. Это нельзя. Бампера у нас няма. Куды я яшчэ магу? Агледзець... А, усё, гэта я ўсё зрабіў. Добра, мне ўжо не абавязкова. Аглядаем... Оу, яшчэ у нас ёсць ацэнка тут. Што гэта? Замяніць яе можна. Добра. Бярэм. І замяняем. Можа там у яе, дарэчы, і нельга было яшчэ і замяніць. Так. Дакладна яе? Летняя. Хуткасць назапашвання павялічваецца з колькасцю? Не. Хуткасць назапашвання павялічваецца толькі з узроўнем падпіскі. Так. Ну, давай. Мне патрэбна націснуць, так? Не. Не. А чаму яно кажа, што можна замяніць? Можна адрамантаваць вось гэтую. А можна... А, flat tire, пачакайце-ка. Запасная. Летняя. Да не, пачакайце-ка, замена. Ну, у чым моя праблема? Ладно, Кола, пачакай тут. Я могу тебя снять? О. Ну, логично, блин, я повинен спочатку снять Кола, перед тем, як поставить новое. Разумеете? Я майстер. Я разбираюсь. Так, поставили. Оп. Новое. Отскановать гэтае Кола. И что я его отскановал. Набор механіка ўзяць у руки. Я так разумею, гульня для тых, хто любіць пакулпацца з машынай, каму ў гаражы яшчэ не хапае. Так, узялі набор механіка. І адрамантаваць. Тук-тук. І ўсё, і набор механіка разваліўся. Цудоўна. Я запасное Кола жадаю з сабой узяць. Можна з сабой узяць? Ну, калі ласка, я просто ў руках яго буду насіць. Так, я магу яго адчыніць там? Ну, просто назад закинуть неяк. Бо, я так разумею, гэта частка просто на вучанне яшчэ, таму... Так. А, там не хапае... Усё, вы глядзіце. Так. Кола, не укатывайся далёка. Где там у нас? Скрыначки. Ставим скрыначки. Усталявалі. Разумееце, так? Нам спатрэбілася яшчэ свідро, каб усталяваць туды назад. Оп. Матэрыялы для крафту. Оп. Крафтмат. Ну, то бок мы самі сабе паходная херня. Arc девайс. О, дарэчы, можна ж... можна глядзець поўнасцю стан машыны, так? Плюс-мінус. Ну так, у нас некоторых кавалкаў просто не хапае. Ага, добра. Так, Arc девайс, яна сказала, нейкі прототип у яе ёсць яшчэ. Тобто не было. Arc девайс. Куды цябе можна поставить? Я могу? Як адчыніць? А, вось, знайшоў. Оп. Just be your tour guide. It's your North Star and the only way back to safety. Heck, you should consider it the Father, Son, and Holy Spirit if you plan on staying alive. That's how important this thing will be to you. Yes, that's my very own invention. I'll tell you more about it if you live long enough to use it. Удобно.
О, слухайте, у нас амаль пустая батарея. Я тільки зараз перевірив. Ну, добре. У принципі, я плюс-мінус подразобрався. Мне падаецца. Магчыма, я не ўпэўнены. Так, падабраць нейкі блюпрынт. Дзе ён там? А, вось тут. Чтоб то не было. Прасканавалі яго. І яшчэ адзін. Навучыліся розным рэчам. Заправить нашу машину. Где-то там. Оп. Полный бак, коли ласка мне. Зараз поедем. Ну что? Ага. Зарядить батарею. А, мне не потрібно було нічого чинити. Що? Чого? На стіну. Поглядіть місце назначення. What that means is the shape, size, and makeup of just about everything constantly changes. A mile of grass can turn into 10 miles of swamp in the blink of an eye, and it does. Constantly. It's caused by something we call instability. We're completely surrounded by it, and once you've watched it chew through entire mountain ranges, you'll understand that you don't want to get anywhere near it. We can only survive in here within pockets of stability. That's what you're standing in now. And that's what you're seeing mapped on the route planner. If we're going to find you a way out of the zone, you'll need to build a new antenna. Until then, you won't be able to detect stabilized routes beyond your immediate area. So, you've got to go hunting for parts. Зараз я не розповідів, що. Go on, pick a route. The arc device in your car will then show you where you need to go. Калі коротко, ми, ну, для тих, хто гуляв уже нічого нового, я для себе новое очиняю. Сама зона повністю нестабільна. Є тільки невеличкі місці стабільності, у яких ми зараз, наприклад, у одним з їх ми знаходимося. Справа у тим, що подорожжа з кропкі ў кропку ускладняецца тым, што тэрыторыя паміж гэтым, яна можа змяняцца поўнасцю. Невядома, гэтая тэрыторыя поўнасцю можа пераўтварыцца ў нешта новае. То бок, як яна патлумачыла, напрыклад, 1 міля проста травы можа пераўтварыцца ў 10 міль багны. То бок, вы разумееце, змяняецца не толькі аб'ект яшчэ, а і прастора, дыстанцыя паміж аб'ектамі. У выніку вы ніколі не ведаеце, колькі вам прыйдзецца ездзіць. І як яна кажа, што выжываюць яны выключна вось на гэтых кавалачках стабільнасці, разумееце? У сярэдзіне паўвострава. Вось. Гэты клачок зямлі, карацей, стабільнасць. Дык вось, у гэтай стабільнасці мы і выжываем. Наша мэта перабірацца паміж гэтымі месцамі стабільнасці. Але нам не хапае антэны нейкай. Эта антэна дазволіць нам пракладваць нашыя маршруты. Так, добра. Калі так... А, я павінен зацвердзіць наш маршрут. Астравок стабільнасці. Так, вось іх мы і будуем. Так, 3 гадзіны прыкладна падарожжа. Я спадзяюся, нерэальныя 3 гадзіны, таму што я так-то абмежаваны ў часе на стрыме. Так, ну паглядзім. Легенда. Справа. А ёма, тут да халеры ўсяго. Паліва, анамаліі. Злучэнне, добра. Выхад. Окей. Лес, я так разумею. Ну ладно, давайте пакуль прымем просто, а там далей будем разбирацца. Гулявыя 3 гадзіны, ну дзякуй Богу. Добра, у нас ёсць пракладзены маршрут, і наша там прылада ўнутры машыны павінна нам нешта дапамагаць яшчэ, так? Экранчык гэты. Не халера сабе у нас тут заактывавалася ўсяго. Што гэта? Здольнасці нейкія. Окей, добра. Машина, ты ў парадку? Так. Гэта літаральна як радар. А я магу перасоўваць яго? Не магу. Нават змяняць памеры не магу пакуль. Хутчэй за ўсё з-за таго, што мы толькі тут яшчэ захраслі.
Тут есть ночь, и она довольно темная. А тут есть годинник здесь. О, радио. О, я його літерально повинен шукати. А, ні, не повинен. Все добре. О, поїхали. Так, добре. Не то. Призвичаються до нового адлюстрування. Так. Світло. Ну, світло нам не тільки зараз потребується. Давайте зекономимо нам акумулятор. Я завел машину. Все, поехали. Поехали. Давай. А, ми ще у стабільності. Добре. Ми десь зараз вийдемо на дорогу. Оп. І ось вона наша, я так розумію, заїзд наш буде зараз. Так. Ну добре. А я можу ніяк блюпринти? У мене там ззаду не хапає двері насамреч. Так. Може варто було поглядіти ввогуле. Так. Я не вельмі, блін, стільки усяго, стільки менюшек, гэта і ў менюшках, ё-моё. Так, двери у нас есть только одного типу, панельки так само. Добре. Тое коло я собі поклаў. У нас не хапае гэтай лямпачкі, ліхтарика левого. І рухавік. Ён чамусьці там на гэтым адзначаны як чырвоненькі. Так разумею, з ім праблема нейкая ёсць. Давайте пакуль я прытрымаю свае рэсурсы. Іх шмат даволі сабралося, але я пакуль не ведаю, што для чаго патрэбна, і таму выкарыстоўваць іх, мне падаецца, не варта. Так, абіраем мапу. Мапа і падарожжа. Так? Поехали. Прыгажусь, добра. Okay, newbie. I'll keep this simple. Don't want to overwhelm that little brain of yours. You'll need a few things to rebuild the antenna at the garage. Антенну First on the треба list is будувати. plasma. The woods are littered with plasma generators. Look for a research trailer or a spark tower. But that's those antenna things zapping you when you get too close. Both are always accompanied by plasma generators. Плазма-генератори. Я так розумію. А, ну ось біля The трейлерів. device is picking up on some plasma generators nearby. Your headset has a built-in scanner. Use it on the plasma generator, and it'll figure out the tools you need. Окей. Ось вона мапа території гэтай. І ёсць рознае тут. Добре. Я... О, до речі. У мяне ж там гэтае самае. Я набраўся рознага смецця. Давайте усе матэрыялы перакладзем. І толькі неабходнае пакінем у сябе. Так. Для ремонта таксама мы давайте кінем сюды. Гэта мы таксама Rotflare. Пакуль не ведаю, навошта яна мне, пакуль выкладу. Ну, добра табе дня, Рэгана. Так. Усім павінны арда. Чтоб такія арды не былі. Так, мне падаецца, гэта плазма-генератор. Не, што гэта? Студіум... Святло. Так, адзначаем. Хендвак. Окей, чтоб то не было. Што я магу даведацца пра гэта? Нічога? Я не ведаю. Мне вядомыя рэчы не аблізваюць. Блін, вельмі хацелася. Так, Impact Hammer. Добра. Мне патрэбны нейкі малаток. Малаток, мне патрэбны малаток. Малаток, вось ён. Як мне яго стварыць?
one's Ага. coming back ever again, so go on and take what you need. Transports, homes, outpost facilities, they've all been abandoned since the zone was decommissioned in 87. Most of those structures won't even be there the next time the instability scrambles the area. So loot to your heart's content. Just loot away. Ага, так, глядзім. Па спісе мне патрэбны нейкія... Ой, тут скокаць можна. Ні халеры сабе, нічого не чакаў. Так, гэта у нас пластик і тканіна. Тканіны нам не патрэбна. Месца у нас у інвентарі таксама не шмат, таму ў першую чаргу тое, што патрэбна. Так, яшчэ раз, чек-ліст наш. Ідзе ён. Так, метал. Ага, газовый цилиндр. Брать усё? Добра. Yes, I was hoping to go another decade Там without разберемся. hearing your voice again. What did you finally talk Оп. Francis to death? Hello to you too, Oppie. And no, I'm still here. Забираем усё, там разберемся. Мне б ліхтарик який, я ж тут не бачу. Нормально. Дверь нейкая. Тут не бачно ні халеры. Давайте, може, я... Альбо гэта і ёсць задумка гульні, па тыпу цёмна і цёмна. Там разбірайся з гэтым говном, пакіну цёмным. Мне б ліхтарик. Дарэчы, можа мне ліхтарик і ё? А, не, няма. Не бачу нічого такого. Сигнальные агенчики. Ну, блин, шкода трохи на литеральном покойчик один агенчик это выкористовывать. Так. Я могу тебе взломать? Не? Не? Не працуе. А ты? Не, не працуе. Добра, ладно. Я чую нейкі дзіўны гук. Мне не падабаецца. Так, там яшчэ домікі ёсць. Угу. Панель. Там ні халеры няма, давайте панель гэту разберем. Не шкадаваць. Добра. Я, дарэчы, паклаў іх у машыну, таму... Угу. У вялікай колькасці. Добра. Я іх паклаў у машыну і палічыў, што можа варта захаваць іх. Таму што мне іх, ну, мне іх 5. Блін, халяра, не тое. Ты зрабіў... Так, ты мне пойдзеш? Ёсць. Добра. 20 можна носіць. Добрынька. О, дарэчы, святлей становіцца. Сонька выходзіць. Can you not? I'm a little busy trying to keep them alive. Так, як ім карыстацца. О! Fine. А, ён літаральна як ліхтарик працуе. Я думаў, яго прыйдзецца кідаць, і мы яго прадзяўбем. Ну, на гэтым скончыцца. Не, ўсё добра. Seconds and counting. Я задаволены. The remnants, in short, they're old objects that do all sorts of weird things. They bind themselves to people, and you're the latest victim. You and the car are inseparable now, so get acquainted. Once the remnant is bound to someone, they become gradually more obsessed with it. It takes over the victim's mind until they go crazy and run off into the zone with it. No one has ever been able to resist its siren call. That fixation is probably worming its way into your brain as we speak. This is the first time we've ever got our hands on one. But we know all about the past remnants, and oh gosh, this one time it materialized as an old... Ён нас спужае рознай халерай, што з намі здарацца, таму што мы And now I'm працуем submitting з the transmissions ремнантом. going to your receiver. Anything critical to your immediate needs will broadcast directly and immediately to your radio and headset. Anything not mission critical will be on a low priority frequency. Those transmissions will be recorded Я and могу пролезть indexed for туди? you to listen to at your leisure. And by low А, там priority, I mean just about everything that comes out небяспечна. of Tobias's mouth. Я магу дацягнуцца. Оп. Забярем сабе рэчы. Што там за гукі? Трошки жудасна. Так, ну ладно, добра.
Трэніруеш досвед? Я бы паспытаў не падказваць, але ну мелкія падказкі некаторыя дапамагаюць, але я ўсё ж такі жадаю сам разабрацца. Тым больш, што я зараз перагружаны нават самой гульнёй, нават без яшчэ дадатковай інфармацыі, я трошкі перагружаны інфармацыяй. Вось. Нічога, ўсё ў парадку. Я літаральна зараз спрабую зразумець, што дзе. Блін, яшчэ прызвычайваюся да кіравання. Бо як бы мне падаецца, хутка на мыш я перайсці не магу. Халера. Таму што, ну, вось гэтае пераключэнне трошкі незручненькае. У нас ежа ёсць. Добра. Ежу складваем. Так, медычную аптэчку я забяру з сабою. Можа усялякае здарыцца. Так, і, блін. Кіраванне. Да яго прыйдзецца яшчэ прызвычаюцца і прызвычаюцца. Не, аптэчку давайте пакінем, а ежу з сабой возьмем. Я так разумею, ежа працуе як для лячэння, бо на ёй плюсик таксама намаляваны. Можа, мне патрэбна было ў машыне ўвогуле выключыць гэта самае. Так, спыніў. А то мне падаецца, я пасадзіў нам батарею, просто ні за што. Так, я пасадзіў палову акумулятара. Толькі радыё і тым, што машына ўключоная стаяла. Так, добренька. Я плазму гэтую так і не сабраў. І хаммер я гэта не сабраў. Добра, я зразумеў. Я займаўся рознай халерай, а не толькі якой патрэбна. Так. Сабралі. Малаток. Оп. Шкло. Это все мы собрали. І ўсё. Мне падаецца, яшчэ адзін павінен быць, так? Ён же не можа быць адзіны. Мне 5 плазмы патрэбна? Куды я столькі возьму? Дзіўна. Добра. Я зараз. Я жадаю туды пролезці ўнутр. Вось у гэтую халеру. Як мне ў яе пролезці? Яна як бы намалявана, што я магу неяк паспрабаваць ёй взаимодейнічаць. Гэта штука не спрацуе? Не, яна не працуе. Ты. Рэкамендуецца працаваць рукамі. Цудоўна. Блін, а што мне рабіць з ёй? Сканаваць усё. Добра. Набор электрыка. Набор электрыка. Я могу такі зрабіць. Бэтэрі джампер, механік, халера. Я такую штуку рабіць не магу. А ёмаю, там яшчэ да халеры. Блін, да халеры ўсяго ў гульне. Ну, трэба сядзець разбірацца. Што адбываецца? Так. Можа, я яшчэ не ўсё гледзеў. Бо плазму патрэбна 5. Я так разумею, за ўсю лакацыю мне патрэбна 5 сабраць. Бо тут не выглядае, што нешта ёсць. О, давайте дверь разберем. Ага, добра. Што-небудзь яшчэ панель засталася. Так. Я так разумею, што гэтая гульня літаральна збольшага сядзіш. Насамрэч, я думаў, што я буду больш катацца, чым я буду крафціць. Вось. Нешта нечаканае. Ну, я неяк сабе трошкі па-іншаму уяўляў гэтую гульню. Так, паліва тут трошкі ёсць, але машыну сюды я... А давайте возьмем паліва трошкі. Не, давайте даследуем, што там яшчэ ёсць, а потым возьмем паліва. Так. Ну так, я думаю, што, блін, яна... Гэта... О, тут зверху, блін, да халеры чаго было. Яна літаральна ў пачатку асабісці, я так разумею, што для стрыма, канкрэтна як мінімум разабрацца базава, гэта не халеры сабе. Вось, у мяне зараз трошкі перагруз інфармацыйны. Гульня накідвае, і пры гэтым яшчэ на фоне, напрыклад, хтосьці там нешта кажа. Блін, я туды жадаю пралезці, можна пралезці неяк?
Там нешта, блин, можна пазбіраць. Я ведаю, што радыяцыя, але, блин, тут паўсюль небяспечна. І вось на гэтую яшчэ мне адзначана, што... О, як мінімум гэта я магу разабраць, я думаю. Прасканаваць. Усё трэба сканаваць. Я не магу нічога з імі зрабіць, так? Не магу. Толькі гэта шкло мне дае. Ну, добра. Ну, халера з ім. Я думаю, поедем далей. Бо зараз неяк я не бачу нейкага сэнсу ўвогуле. Так, усе наши рэчы гэтыя закидываем сюды. Малаток гэты я возьму і пакладу. Блин. Так. Малаток кладзем сабе. Бяру. А я магу яго перанесці. Вось, перанесці. Я не жадаю яго закидываць у іншы. Так. Ежу гэтую таксама вось сюды. Ломік. Калі ласка, вось сюды. У прынцыпе, ідэальна мы зараз склалі. І давайте яшчэ і паліва заберем, уже раз такая справа. А то машина там стаіць без праблемаў. Адзінае, шкада, я пасадзіў сабе батарэю там даволі моцна. Бессэнсоўна. Мог і не садзіць. Оп. Высмокталі. Там можна было сканаваць. Я так разумею, гэта усе сканы дадаюць у веды, і далей гэта будзе, ну, больш зручней, яно ў інтэрфейс дадаецца. Паліва у нас ёсць. Адразу зальем яго. І пакладзем на месца. Таксама адскануем, а то мы ж не ведаем, што ў нас у машыне адбываецца ўвогуле. Бампер. Ну, все, мне подается. Давайте, поехали далей. Так, что у нас тут? Это место мы доследовали. Едем сюда. Попробуем это место оглядеть. Так. Заводимся. Оп. Альбо наоборот, я не веду. Нет, не тот режим. И отсюда не уехала машина, блин. Я не поставил я на ручник. Ого, кинейки. Так, почекайте-ка, вось там бачу яшчэ плазму. Яна там нешта казала наконт таго, што гэта небяспечна. Бо дзёбня. Давайте глянем. Давайте поглядим, як нас дзёбня. Так, мне спатрэбіцца малаток. Вось гэта. Ты ж бяспечна, ты ж мяне не дзёбнеш. Походу дзёбнеш. Будзе бяспечна. Все нормально, яна не выглядае як небяспечная халера. Ну, ўсё в порядку. Так, сканували. Так, збіраем усё, што магчыма. Ёсць? Ну, а вы бянтэжыліся. Так, дзверы. Вось тут. Ці магчыма? Ломікам, калі ласачка, адчыніць. Забіраем усё, што тут ёсць. Тут да халеры ўсяго. Добра. Забралі. І паліва тут няма. Добра. Кола давайте возьмем. У нас запаска есть одна. Цікаво, блин, что они тут будовали? Что это за доследовальная такая платформа была? Я сподіваюся, гульня трошки ідзе ў лор з сябе же рассказывает, потому что пакуль ні халера не зразумела. Ось, нам рассказываюць розныя факты аб гэтай мясцовасці, але нічога пра тое, што сапраўдна адбылося. З іншага боку, калі б яны мне яшчэ і гэта пачалі накідваць, я бы ўвогуле. Так, давайте назад трошки здадзім.
Пум-пум-пум. Все беспечно. Забрали собі яшчэ плазмы. У нас амаль уся плазма, якая нам патрэбна ёсць. Так. Аномалія. Пачакайце-ка. Опа, інфармацыя пра аномалію. Добра. Не ведаў. А давайте я забяру адразу, навошта машыну перапарковваць па 10 разоў. Я магу сюды падбегчы. Зрабіць усё. А ё-моё. Такая штука. Пакуль што я больш бегаю і збіраю смецце. О, блин. Кава. Што гэта такое? А? Оп. Гэта тэрыторыя, на якой я знаходжуся, яна стабілізавана, а там нестабільная зона. Окей, не кранаем нестабільныя зоны. Не лезем туды. Так вось, якая штука? Выглядае так, што у прынцыпе, як бы я больш часам займаюся тым, што збіраю смецце, чым езджу на машыне. Што ў прынцыпе неблага, проста гэта не зусім тое, што я чакаў. Так. Давай, машинка. Ставдзіся. Поехали. Выйдем на дорогу, а то шкода колов машинки. Угу. Тут есть здесь эскорот, и там можно подъехать до трейлера. Вот это. Чекайте-ка, что это? А, додатковые джонненьки, короче. Окей. Нормальный выход. А, вось гэтыя хлопцы з Арда, гэта яны і ёсць. We live right in the mid zone. Just a hop, skip, and a jump over another big old wall from where you're at. Oh, and that old bat over there? That's Dr. Ophelia Turner, former director of research and development herself. То бок яны ўсе... А ё-моё, што гэта? Абдактор. То бок ён можа засмактаць. Я спадзяюся, ён машыну мою не скрадзе. Так вось. Гэтая групоўка, ну, тыя, хто нам дапамагаюць, яны літаральна з той же самай кампаніі. Зноў дзіўныя гукі. Яны з той же самай каманды, якая, у прынцыпе, і стварыла гэтыя самыя навукоўцы. Войскова скрадзе. Ну, спадзяюся, пакуль ён там трымаецца ў баку. Дык вось, яны якраз такі займаліся гэтымі даследаваннямі, то бок мы атрымліваем парады ад людзей, якія ўсё гэта і нарабілі. Ачмурэнна. Так, мне падаецца, там яшчэ адзін такі абдактор рухаецца, так? Ух, ладно. Так, што ў нас? Мапу я паглядзець адсюль не магу, толькі ў машыне, я так разумею. Ёсць закінуты нейкі дом там на пагорку. Давайте сходзім да яго. Я баюся тут трошки пакідаць сваю машыну, але я рызыкну. Ён там лётае сваім маршрутам, і мне падаецца, не набліжаецца. На пагорак, нейкі закінуты дом. Ого! Ты что такое? Якорь стабильности. Стабильный якорь. А? Я боюсь, что калі гэты якор для стабілізацыі тэрыторыі, лепей яго не кранаць. Я не буду гэтага ламаць. Что у нас тут? Мне падаецца разумным такія рэчы не ламаць. Збираем ежу. Сметница. Ага.
Ну і ўсё, атрымліваецца. Добра, мы знайшлі, што гэта за месца, мы ведаем, што гэта такое. Вяртаемся да машыны. Вось яна стаіць там і яшчэ не скрадзеная. Пум-пурум. Пум-пурум. Ёсць. Цудоўна. У машыне я сябе адчуваю больш бяспечна. У прынцыпе, пакуль час давайте скарыстаюся гэтым самым. Мне толькі падаецца, у мяне даволі не бясконца і паліва, і гэты самае, і час. Ну, у мяне электрычнасць пакрыху. Не, батарэя яшчэ ёсць. Добра. Объедем. Что у нас там? Далее по дороге едем. Игноруем гэтага лютаючага хлопца. Так, шмат машин. Спынимся тут. Ты наш не уедем? Машина. Ты ж не плануешь уезжать? Дякую тебе, великий. Так. Ну что? Отсюль мы заберем палево. Усё якое ёсць. Угу. А ё-моё, я зараз зразумеў, наш паліўны бак гэты ён даволі маленькі. І ён далёка не бясконца. То бок гэта яшчэ прыйдзецца гэта ўлічваць. Я не змогу сабе ўсё паліва з машыны зліць поўнасцю. Толькі частку. Добра. Нават лепей. Разбіраць вас ці не? У мяне гэтая штука амаль скрэпер гэты амаль разламаўся. Я не ўпэўнены. Яго можна адрамантаваць неяк? Blueprints. Repair пуці, battery jumper. Ну вось гэта зарадка для батарэйкі. Набор механіка. Добра, давайте вось набор механіка яшчэ сабе. Battery jumper адзначым у пажаданні. Што такое sealing kit? Ага, просто заварыць як праблема нейкія. Давайте яшчэ панель сабе збярэм, калі будзе магчымасць. У нас туду, карацей, ліст пашыруся, каб зда. Так. Я што-небудзь з гэтага магу скрафціць? О, магу панельку сабе зрабіць. Цудоўна. О, і магу адразу яе ўсталяваць. Ну, глядзіце, машынка прыгожая стала. Так, і яшчэ я адну такую панельку зраблю. Бо мне падаецца, там злева ўперадзе няма. О, ну цудоўненька. Адзінае добра было б, можа, ззаду дзверы паставіць, а то дзвярэй няма. Так. Адзначу гэтую. Наборы. Battery jumper адзін зраблю. І набор механіка. Ну і давайте яшчэ набор гэтыя, якія падлатвае машыну, карацей. Вось вас. Яны нормально так месца займаюць. Алера, ну ладно. І не складваюцца яшчэ ў адзін слот. Добранька. Мне падаецца, пластыка тут не будзе з гэтага. Металла у нас не толькі б шмат. Блин, было б дзе адлюстраванне, колькі у нас усяго. Металла у нас трошки хапае. Ну, плюс-мінус. Але давайте... Блин, мне шкада вельмі нашай гэтай вось апарата, які амаль зламаўся ўжо. Я магу яго адрамантаваць неяк? Не, я не бачу. Ён жа можа зламацца і ўсё, я ж тады нічога не збяру. Ага, зрабіць новы скрэпер. Добра. Нам патрэбны пластык тады. Давайте пакуль гэты скрэпер не губляць. Пад'едзем трошки яшчэ дамоў нейкіх і забярэм пластык які-небудзь. Там чырвонае нешта. Ну тут і нават недалёка яшчэ уехаць там. Можа ў гэты дом атрымаецца зайсці. Зараз прызвычаюся кіраваць машынай і ўжо пакрыху хутчэй атрымліваецца. Прыемна. Так, ты у нас дверь.
Але это зачиненное. Так. Оп. Ускорили. Что у нас тут? Ты. Забираем усё, і тебе так само. Мне цікавіць нешта пластикавае. Я так разумею, гэтыя трейдеры ўсё... Вось арда гэтая. Это ўсё у нас вучоныя, якія тут былі. Что это такое? Упрыгожванне. Добра. Набор інструментаў. Рознага смецця назбіраем. Па адчуваннях зараз літаральна Long Dark. Ну вось. Абшукаць кожнае месца. Адзінае, што я не пры такіх пагрозах гуляю. У The Long Dark усё ж такі ёсць момант, калі ты як бы кожная хвілінка ў цябе лічыцца. Зараз я не... Ну, я разумею, што ў гульне хутчэй за ўсё гэта пакуль туторыял, таму мяне нікуды не спяшаюць. Вось, тым больш, што я спрабую зразумець увогуле, што адбываецца. Але я так разумею, потым будзе больш напружана. Пакуль што сядзім чылім. Так. Казмат. А чаму я не магу яго адчыніць? Магу адчыніць. Так, хімікаты. Ну, ўсё добра. Давайте ідзем адсюль. Я магу зараз, мне хопіць? На скрэпер не хопіць, у нас пластика недастаткова. Добра. І дыстанцыі пакуль маленькія. Ну, шчыра, калі не спяшацца нікуды, то ў прынцыпе тут... Так, радыёстанцыю знайсці. Слухайце, а не з'яўляецца гэта радыёстанцыяй тое, дзе я быў? Нешта дзіўна. Так, вось гэта хлопча. Зламаем. Плазма для чагосьці патрэбна, правильно? А то мы зараз усю выкарыстаем, гэта неяк неправільна. Чырвоненькая, гэта я... Пачакайце-ка, чырвоненькая, гэта тое, куды мне патрэбна, альбо не? Нешта там дзіўнае. Давайте туды пад'едем, праверым. Дарэчы, калі пластик не выкарыстоўваецца на дзверы, то... Пластик выкарыстоўваецца на дзверы, шкада. Я бы сабе заднюю дзверы зарабіў, а то машинка выглядае так сабе. Ох, якая ж музыка. Поехали. Гэта ўваход. Не, гэта тое, адкуль я прыехаў. Там няма сэнсу. Разумеў? Это марнаванне часу. Што ў нас? Радыёстанцыя далей. То бок тое месца, якое я глядзеў, яно не радыёстанцыя. Добренька, паехалі далей тады. Оп. Жуть якая. Я могу выйти? Ой. Ё-моё. Что это такое? Аномалия. Турист. Что вы тут робите? Жудасна яка. Што мне аб іх вядома? Мне нічога аб іх не вядома. Нахрен гэта? Окей. Давайте скинем гэта ўсё. Деколі так само. Поехали далей. Нахрен гэта. Объезжаем туристов. Там станция палевная. Добро, давайте до яе. Прыгоженька. Вельмі такая, ведаеце, калі вы зараз трошки подразабраўся, ну, мне трошки на пачатку перагрузілі, на мой погляд.
Ну, гэта па маіх унутраных адчуваннях. А, блин, забыл выключить. Оп. Оп, спыніліся. Вось так, правильно. Вось, спачатку вельмі перагрузілі просто ўсім адразу і ведаў, і то зрабі, гэта зрабі. Мне як бы показалі, як усё рабіць. Добра, калі, конечно, вядома, калі ты ўжо разбіраешься, там ніякай праблемы. Вось, для мяне для пачатку было трошки перагрузам. Так, што гэта? Анамалія. Боллард. Добра. Цікаво. Тут. Оу. Ты опускаешься? А ты не збираешься подниматься потом? Цікаво. Ось там радиостанция, мне так подается, не? Ладно. Мапы нема, на жаль. Так, что у нас тут? Кола. Не, колы нема. Ну, да нават никакого не позбираешь. Тут за гульня такая. И что такое? Что в скрыне? Мы тут зусім незаўважна уламываемся ў чужыя дамы. Зусім легальными рэчамі займаемся. Рама полностью пустая. Я чую, як болларды звонку рухаюцца. Сачы за дарогай. Ёсць хоць штосьці, а? Мне пакуль што пуста зусім. Так. Не. Літаральна Long Dark, я вось зараз такі. А што тут за халера? Аномалія? Окей. Тебе бентажить аномалии, просто пни их. Так, скрапер. Давайте на гэта скрапера. Магчыма, гэта будзе апошняе выкарыстанне скрапера. Не, яшчэ пакуль трымаецца. Болларды звонку гучаць жудасна. Мы амаль нічога не знайшлі. На мой погляд. Дзіўна. Цэлая крама і амаль нічога. Чакайце-ка, гэта была одна дзвер, а гэтая дзвер куды вядзе? Там нельга пралезці. Зразумеў. Big Dance. Добра. Яшчэ тыя домікі. Плазма карысная штука. Хутчэй за ўсё. Будем збіраць яе. Оу, чекай-ка, по домику нечто лазае. И зноў жа об дактарах это. Ты ж не летишь до моей машины, а? Хлопча. Не. Не летіть. Добра. Что это за станция такая? Давай-ка. Розная тканіна. Чекайте-ка, что там з'является? Небяспека. Я у небяспецы? Я здоровье губляю. Ай! Холера. Выпустите меня. Блин, меня здоровье гублял там. Так, зайдем туда еще раз. Так, хутенько проверяем, что у нас тут есть. Так, ни холера нема. Побегли отсюда. Так, я набираю радиации. Ага, то бок, это просто так усё. Абдактор гэта. Гляди мне, абдактор. Скраде мою машину. Я нешта далёка ад машины адыходжу, я боюсь. Так, смецце, машины амаль у 0. Арда херня. Так, добра. Оп. Яшчэ месца. Збіраем рознага. Збіраемся гульня пра тое, як вы збіраеце смецце. І час ад часу вы катаецеся на машыне. Калі вы думаеце, што асновы галоўны геймплей гэта якраз такі, як вы на машыніке катаецеся, не. Гэта ўсё падман. Так.
Яшчэ знайшоў. Ну добра, мне атрымліваецца, у мяне хутчэй за ўсё зараз могу зрабіць новы скрапер. Абдактара... Не падаецца там машына неяк іншага колера, чым усё астатняе навокал? Давайте зараз і да яе збегаем. Скрэпер свой скарыстаю апошні раз. Хутчэй за ўсё гэта будзе апошні раз, калі я ім карыстаюся. Так. А чаму ты не адчыняешся? Зачыненая, так? Оп, ломік зламаўся. Добра. Разбярем тады. Оп, панельку разабралі. І ўнутры да халеры ўсяго. Цудоўна. Забіраем смецце. Наш апошні... Абдактара, ты мяне пужаеш. Так, што ў нас тут? Тут нават яе спрабавалі нешта драмантаваць, я так разумею. Так. Стальная дверь, стальная панель. Давайте яе разберем. Оп, і наш скрапер мінус. Добра. Ідем да машыны і зараз якраз зробім сабе ломік і скрапер. Скрапер як мінімум. Окей. Так. Скрэпер ёсць. І ломік ёсць. Далей працягваем нашы узломы розныя. Адзінае, што я магу зараз хутчэй за ўсё зрабіць сабе дзверы, так? Не, на дзверы не хапаю. Халера. Рэальна, я займаюся тым, што больш абкрадаю проста мясцовасць, чым катаюся. Вельмі дзіўна. Эта стальная панель была ў вельмі добрым стане. Можа, я і херню зрабіў, што зараз разабраў яе. Так. Так, ёсць. Шмат металла, трошки шкла. Металла можа занадта нават ужо. Цудоўна. А што ў нас, давайте, я гэтага сёння ўвогуле не рабіў, што ў нас увогуле па стрымах, па планах? Я буду зараз стрыміць заўсёды з раніцы. Так атрымліваецца, што праца перанеслася на вечар. І гэта будзе паўтарацца так кожны дзень. Я буду пакуль з раніцы, толькі з раніцы і стрыміць. Вось. Але, калі будзе нейкія там... Я буду больш прызвычаюся, даведаюся наконт свайго расклада, бо ён пакуль такія ў яго невядомыя ёсць нюансы, то я, можа быць, пачну яшчэ стрыміць, можа быць, перанесу некаторыя стрымы. Гэта ўсё не дакладна, на жаль, я не магу вам дакладна гэтага сказаць, але прыкладна выглядае так. Я магу гэта ў рукі ўзяць. Альбо... Ой. Скрапер, калі ласка, верніся ў рукі. Вось. Наконт пераклад дыска різем. Зараз мы ў этапе... Так, вось гэта ўзяць у рукі. Мы зараз у этапе, калі мы рыхтуем, у нас ужо ёсць пераклад, у нас ёсць ангельская версія, у нас ёсць польская, беларуская на аўтаматычным перакладзе, і зараз управляюцца радкі. Дыялогі з гульні ўжо дасталі, таму атрымліваецца, напрыканцы адпраўляецца 10 тысяч. Ні халеры сабе. Вось, пятнічныя стрымы, дарэчы, застаюцца ўсё яшчэ ў пятніцу, яны толькі будуць зараз днём, магчыма, штосьці зменіцца ў будучыні, але пакуль невядома. Наконт гэтага яны пакуль будуць таксама ісці з раніцы. Вось. Так, той домик я праверыў. Той машыну я разабраў. Мне падаецца ўсё. Добранька. Паехалі тады. Мне падаецца, тут больш нічога не застаецца. Якія жудасныя гукі. Так, добранька. Машына. Дык вось. Нашы заднія два кола трошкі ў неідэальным стане, але ў астатнім, у прынцыпе, няблага. Нам бы ліхтара яшчэ пярэднія выправіць. Так. Пра што я казаў? Дыск ідзем зараз у працэсе. Мы зараз спрабуем... Ну, зараз Вулчар у асноўным робіць усе выпраўленні, звязаныя з тэкстам. То бок такога плана. Я, па магчымасці, ў бліжэйшыя дні дастану дыялогі ўжо ёсць, я ведаю, дзе яны, я нават з іх гэтую ангельскую версію гульні дастаў, але
Я яшчэ планую дастаць іх, згрупаваць іх, скажем так, дыялогі, пакінуць, каб усе фразы былі ў адным файліку. Напрыклад, усе фразы, звязаныя з адным дыялогам, былі ў адным файліку. Хаця бы так, ідэальны ўвогуле для мяне варыянт. Радыёстанцыя направа. Добра, зараз мы знойдзем, дзе згарнуць. Так? І што стукае? Не, даецца. Вось. Я паспрабую дастаць дыялогі і згрупаваць іх. Такім чынам пераклад вельмі спрасціцца, таму што зараз усе рэплікі абсалютна не звязаныя паміж сабою. Мне падаецца, я зразумеў, як брамы гэтыя, ну не брамы, а ад плота пазбаўляцца. Ну вось, яго трэба проста машыны разбурыць. Так, радыёстанцыя. Яна дзесьці тут, так? Шкада, я бы жадаў, каб у гэтай гульне было больш дыстанцыі. Ну, пакуль я не ведаю, можа гэта зараз так, але па адчуваннях дыстанцыі вельмі кароткія, я больш гэтае самае, я больш займаюся смеццем, чым катаюся. Ось, мне было бы больш прыемна якраз такі паездзіць, ты едзеш хвілінак 5-10, і потым спыняешся, робіш прыпынак і разбіраешся са смеццем. Ось. А то мы прыязджаем вельмі хутка, і ў асноўным мы займаемся тым, што оглядаем те самое новоколер. Ось. Гукнікі. Ага, вось яна радыёстанцыя, так? Добра. Трансмітер для перадачы, яго няма. Вось. Калі я распіхаю ўсё па дыялогах, па файліках сваіх асабістых, тады магчыма будзе дадаваць новых людзей, таму што зараз любы новы чалавек гэта і так падрыхтоўка, ну, тлумачэнне ідзе, што ў нас ляжыць, як гэта працуе, дык яшчэ наверх гэтага дадасца ўзровень таго, што ўсё ў адным файліку, усе дыялогі, увесь дыск Elysium ляжыць у адным файліку, і, ну, у гульне і запакаваныя ў адзін асет. І гэта трошкі, гэта чакана ад гульні, але гэта незручна з пункту гледжання, ну, працы. Не халеры тут у нас адразу. На халеру ўсяго, кайфы. Так, трэба, дарэчы, кожную машыну па дарозе разламаную правяраць, што ўнутры знаходзіцца. Не падаецца, альбо можна залезці наверх? Лесвіца заблакавана. Добра. Дарэчы, у мяне ў інвентары, мне падаецца, была вось ежа. Давайте паспрабуем з'есці. Як я цябе есці? Выкарыстаць. Оп. І здароўе пакрыху падвышаецца. Так? Яшчэ. Можна яшчэ і яшчэ з'есці. Ідэальна. З'елі ежу і пры гэтым вызвалілі сабе трошкі месца. Ну, так. Трансмітер гэты збіраем. Оп. Ага, нестабільнасць пакрыху выходзіць пад кантролю. But it needs to be charged first. And to do that, you'll need anchors. Take a look at the arc device display. It maps all anchors in the nearby area. Find an anchor and feed it to the arc device to charge it. But don't you worry your pretty little head about how it works. You'll be out of here soon, so there's no reason to learn more about it. Я зараз зразумеў. Памятаеце, вось гэтае месца, якое я казаў, што гэтае самае, так, назад здаем. Оп. І ўправа. Дык вось, памятаеце, я знайшоў там якар і такі, мне якар не вельмі патрэбна, так-то ўсё ў парадку, правильно? Дык вось якая справа, гэты якар, насамрэч, я павінен разбураць гэтую... Зараз гэтай тэрыторыя стабільна, але мне патрэбна гэты якары збіраць для таго, каб запіхваць іх у сваю машыну. Вось, для таго, каб вярнуцца, для таго, каб выйсці з гэтага месца. Таму атрымліваецца, я зараз буду разбураць гэтую стабільную тэрыторыю перад тым, як пакінуць яе. Так. Добренько, выязджаем на дарогу, і я так разумею, вось там справа у нас ёсць некалькі. Цудоўна, паехалі. Зараз я сябе адчуваю трошки больш упэўнена. Я магу гэтую штуку паглядзець. Невялічкі тэст.
helping our friend here right now. Seems positively helpful. Seems like me. You're looking to turn a new leaf or О, something? слухайте, туди навіть нельзя The only thing I want to пройти. look at is a 12-year-old А, можно. whiskey. And the back of this breacher's head when I send them packing. But isn't it worth taking a detour to run just a tiny little test? Can't think of a worse way to spend my time. Please. I've seen you manipulate waveforms with your right hand and knock back a double with your left. Or am I to understand you've lost your touch? What I'm understanding Нечто is that хрупкое в you машине. won't shut the hell У, up камень. until I test this remnant. Yep. Fine, stop crowding my frequency. What? Wait, really? Avi, darling, you never give in this easily. What's Ooh. going on? Francis? Yes? How have you not thrown him to the bunnies by now? Those anchors may look like glowing balls of magic, but it's Limtech through and through. Don't be scared. They haven't exploded in anyone's face. Я слухаю, що він там каже. Recently. Добре. Берем. Паркуемся. Трошечку ближэй, ось там, де я. Тому що я не ведаю, што адбудзецца, калі я заберу адзін такі. Толькі гэту сітуацыю пагоршыць. Оп. Ну што, забіраем. Гэта павінна прывесці анамалію да большай нестабільнасці. Оп. Окей. Гучыць як нешта дрэннае. Упс. А ё-моё, высунулся. А ё-моё. А ё-моё. Так, давай-ка забирать. Оп. Не халеры сабе. Это вось настолькі дрэнна ўсё пачынаецца. Так. Уставили. Давайте, машина, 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 машина. Я не моцна пашкодзіў яе. Нестабільнасць. Мне патрэбна іх больш. Не хапае зараду. Добра. Набіраемся. Я так разумею, вся аномалія зараз. Гэта яшчэ не дрэнна, гэта нечакана. Я просто такі, окей, я дастаў адну маленькую на мапе, так? І наколькі дрэнна ўсё можа пайсці потым. Я вось ад гэтага асэнсавання больш і ачмурэў. Добра. Тады зараз гэта заберем. Таму што гэта маленечка адна, і анамалія гэта стабільная ўвогуле. Я просто сабе катаюся на тут святло, добранька ўсё. Добранька. Так. Я пакуль нават машыну не буду ставіць. Ну, карцей. Няма сэнсу глушыць. Бо я не настолькі надоўга планую. Ну, давай-ка. Яшчэ якар мінус. Калі ласка, не раздзяўбі мне ўсё. Ты? Покласти. Зачинили. Ничего не разваливается. Добро. О, я уже запрацовал. А чему на мапе там два места значено? А брать место на мапе. Так. А ё-моё, так почекайте, там за нами. Ау. Ау. Тишей, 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 тишей. Так. Я могу? Ага. Нам патрэбна туды. Я могу туды добрацца раней, чым яна стане нестабільнай? Я не разумею. Добра, я... Оп, натиснул. Я не ведаю, что отбывается. Поехали. Опс. Мне потребна тут кнопку. Так, светло. Добро. Поехали, тюль. Машинка, машинка. Не развались, а? Машину заносить. І нам просто патрэбна выбрацца, так? А чаму? Я ж мог бы... А, ну я зразумеў, то бок я магу даехаць да мяжы гэтай зоны.
І потім тільки її активувати. Ну давайте уезжаем. Оп. Добро. Ну все добро. Well, you're alive. Я живу. Certain if the zone didn't get you, that gateway would. Did I not mention that you're the first human I've sent through that thing? I mean, there are rodents, but it's not like it's completely untested. But anyway, it worked. Я на дагэтуль ні разу не адпраўляла праз гэтыя разломы людзей. А дагэтуль толькі розных пацукоў. It's the only way to get back with all your marbles intact. Now, take those parts you found into the back room. I'll let you use my fabrication station. Цудоўна. For now. That station will concoct ways for you to rig up anything from roof racks to flare guns. Assembling an antenna with those parts you brought back should be easy as pie, but it requires anchor juice to work its magic, so bring back as many as you can. And just because I haven't used that garage in decades doesn't mean you can trash the place. Mess up my equipment and I'll throw you to the anomalies so quick you'll get whiplash. We clear? Адчуванне яна ў цябе на больш смачных наладах ідзе, чым я калі апошні раз спрабаваў. У мяне картка 4080 супер. RTX. Так. Добра, выглядае? Выглядае. Глядзіце, якая справа. Я буду скончваць, бо і тут у гульне ёсць цэлы працэс, скажем так, вось гэта адзін заезд, які я зрабіў вельмі павольна. Вось, і атрымліваецца, што калі я пачну новы заезд, то адразу гульня мяне там залучыць. Я не магу там захавацца, і яно на гэтым і застанецца. Вітаю HSSFFD. Вітаю у суполцы. Што я рабіць буду? Насамрэч буду скончваць на сёння. Бо, зноў жа, я вельмі абмежаваны зараз у роўна 2 гадзіны. Можа быць, я потым буду пашыраць гэта па часе, але пакуль я не ведаю свайго раскладу, таму я вельмі дакладна зараз буду скончваць стрымы. Новы заезд я пачаць не магу, таму што я потым не змагу захавацца. Плюс яшчэ хацеў бы пакінуць сабе на заўтра, разабрацца, як, мне зараз яшчэ туторыял далей пойдзе, лепей я скарыстаюся ім у адзін заход, каб, і разабрацца, і адначасова неяк, і заезд зарабіць. Вось, бо калі я зараз гэта зраблю, я буду не памятаць, што я рабіў у сярэдзіне туторыяла. Вось. А там ёсць захаваны таймер, але твой першы быў навучальны. Я разумею, хутчэй за ўсё гульня мяне зараз шкадавала, бо я літаральна сабе спакойненька катаўся, у кожным месцы паркаваўся, даглядаў, але я зноў жа трошкі прызвычаюся да кіравання. На Half-Life 2 адпраўляецца 100. Дзякуй вялікі. На гэтым буду скончваць. Давайте паглядзім у нас, хто што робіць. Буду перадаваць вас далей. Сам пайду сёння далей працаваць. Калі атрымаецца сёння ўвечары, я запакую дыялогі па розных файліках у дыск Elysium, і такім чынам у нас атрымаецца будзе магчымасць яшчэ і людзей новых дадаваць. Плюс у мяне ёсць яшчэ пару планаў для відосаў. Так, паглядзім, хто у нас што робіць. На жаль, ніхто нічога не робіць. Ось, але гэта чакана, не шмат хто стрыміць у дзень. Ну добра тады, раз такая справа, ці ёсць хто-небудзь, да каго я магу накіраваць? Так, я бачу нейкую мастачку, якая даволі прыгожа малюе. Зараз мне проста рэкамендацыя. Вось, давайте я да яе перадам. Я не ведаю, хто гэта. Паспрабуем. Я вас да украінкі закіну мастачкі. Вельмі прыгоженька. Так, дзе яно? Мне ж рэкамендацыя ёсць. Это ж моя же рэкамендацыя, дзе яно? Ну давайте зараз. Добренько. Жадаю вам добрага дня. Добра прапрацаваць, хто працуе. І пабачымся з вами заўтра, ў той же самы час. У 10 па Польшчы, у 12 па Мінску. Адпраўляю ў рэйд. Не атрымалася адправіць рэйд ёй. Хутчэй за ўсё з-за таго, што я на яе не падпісаны. Можа быць, за гэтага. Блін, тады я хутчэй за ўсё нікуды з гэтага адправіць не змагу. Выбачаюся, тады без рэйда сёння. Вось. Літаральна яна сказала, што нельга адправіць ёй рэйд, не ведаю чаму. Добренька. Добрага вам вечара. Ага, добрага вам дня. Пабачымся заўтра.